Смоленская война 1632 по 1634 году. У той час Смоленск уваходзіў у склад Рэчы Паспалітай. За ўсю гісторыю горада Смоленск пабывала ў склад ВКЛ, Рэчы Паспалітай, Расеі і зноў Рэчы Паспалітай. Расея на той момант хацела зноў узяць Смоленск. Тым часам у заходняй Еўропе разгарэлася 30гадовая вайна паміж каталіцкімі дзяржавамі. І Расея спадзявалася, што еўрапейскія дзяржавы не змогуць дапамагчы Рэчы Паспалітай. У дадатак, кароль Рэчы Паспалітай Жыгімонт Ваза памёр у 1632 годзе, чым Расея скарысталася і прыслала свайго ваявода Міхаіла Шэйна. Міхаіл Шэйн яшчэ ў 1609 годзе быў ваяводам у Смаленску і абараняў горад ад польска-літоўскіх войскаў. Але ў 1611 годзе Смаленск трапіў у рукі палякаў і Шэйн быў захаплены на 8 гадоў, і толькі ў абмен палонных ён змог вярнуцца ў Маскоўшчыну ў 1619 годзе. Смаленск быў ключавым горадам, бо знаходзіўся недалёка ад Масквы. У Смаленску была крэпасць, якая за 2 гады да захопу здолела не дапусціць у горад палякаў у 1609 годзе. Як толькі Польшча ўзяла Смаленск у 1611 годзе, яна беспаспяхова спрабавала ўзяць Маскву. І ўрэшце рэшт Польшча і Расея падпісалі мірную дамову ў 1618 годзе, і Смаленск увайшоў у склад Рэчы Паспалітай. У час вайны паміж Масковіяй і Польшчы адбываліся сутычкі і ў іншых гарадах уздоўж мяжы. Але ў Смаленску былі якраз самыя гарачыя бітвы паміж Маскоўшчынай і Польшчай. Міхаіл Шэйн сабраў 34 500 жаўнераў і наймітаў, і Масква загадала пачаць вайну. Шэйн атрымаў загад рухацца ў вёску Вязьмы ў 10 кастрычніка 1632 году. За некалькі тыдняў маскоўская армія ўзяла вёскі Старадуб, Трубчэўск, Дарагабуш, Белы і іншыя вёскі Смаленшчыны. Яшчэ ўзяла Батурын і Новгарад-Северскі ў Чарнігаўшчыны. У 20 лістапада 1632 году маскоўцы аблажылі горад Невель, што дазволіла бы маскавітаў ісці ў кірунку Полацка. У 5 снежня армія Шэйна дайшла да Смаленска і ўжо ў студзеня 1633 году пачала аблогу Смаленска. Польскі ваявода Полацка Януш Кішка адразу прасіў усім ваяводам ВКЛ яму даслаць харугваў пад Смаленск, каб зняць аблогу. На працягу некалькі месяцаў польска-літоўскім сілам удалося вярнуць частку страчаных вёсак у Смаленшчыне. Акрамя таго, запарожскія казакі Рэчы Паспалітай пайшлі ў паход за Белгарадам у чэрвені 1633 году. Маскоўскія жаўнеры зрэшты ўзялі Полацк і раструшчылі горад. Новаабраны кароль Рэчы Паспалітай стаў сын Жыгімонта Уладзіслаў Ваза. Ён сабраў 15 000 жаўнераў і пайшоў з імі бараніць Смаленск у 9 траўня 1633 году. Ужо ў 25 жніўня польска-літоўскае войска дайшла да Смаленска, а ў верасні пачалось бітва супраць Шэйна і яго жаўнераў. Сярод жаўнерах панавала хаос і неарганізаванасць. Маскоўскае становішча пагоршылася, бо ў яе тэрыторыі прыйшлі рабаваць крымскія татары. Частка жаўнераў дэзерціравала і пайшла абараняць свае вёскі, а маскоўскія найміты увогуле перайшлі на бок Рэчы Паспалітай. Таму палякі змаглі адбіць войска Шэйна, і Шэйну прыйшлося пайсці на перамовы. Ён падпісаў акт капітуляцыі ў 21 лютага 1634 году. Вайна ішла не ў кірунку Масквы, але перамогі былі.
Напрыклад, калі маскоўскія войскі пад камандаваннем Фёдара Волконскага узялі вёску Белы разам з крэпасцю ў 1632 годзе. Яны здолелі ўмацаваць свае пазіцыі і мелі агульную абарону 1000 жаўнераў. Каралю Уладзіславу і яго 8000-му войску прыйшлося аблажыць яе, калі яны нарэшце дабраліся да вёскі ў 1634 году. Аблога працягвалася 2 месяцы і скончылася паражэннем палякаў з-за марозу. У выніку Расія не вярнула сабе Смаленск, а шэйна пакарылі смерцю, калі ён вярнуўся ў Маскву. Прычыны прысуду былі зрада супраць улады і некампетэнтнасць за немагчымасць вярнуць Смаленск. А Волконскага ўзнагародзілі і далі маёнткі. Прынамсі, на карысць Масквы польскі кароль Уладзіслаў Ваза адмовіўся ад прастола Расіі, але кажуць, што ён адмовіўся, бо маскоўскі ўрад яму выплаціў 20 000 рублёў. Праўда, гэта ці не, Масква ўсё раўна павінна была выплаціць рэпарацыі за вайну. У 14 чэрвеня 1634 году Расія і Рэч Паспалітая падпісалі Палянаўскі мір на раце Палянаўка. Яны дамовіліся, што Расія верне акупаванай тэрыторыі, акрамя вёскі Сярпейск. Наступныя ваенныя дзеянні адбыліся толькі ў 1654 годзе.